Часам бывае так. Штосьці вельмі доўга шукаеш, а знаходзіш там, дзе і не чакаў спаткаць. Гэта відэа пра тое, як мы паехалі здымаць кліп на песню «Дзе мой дом» і як пазнаёміліся з неверагодным чалавекам. Для кліпа нам патрэбна была жанчына ва ўзросце, і нікога мы доўга не маглі знайсці на гэтую ролю. Кліп мы паехалі здымаць утраіх. Я, наш бязіменны рэжысёр Валеры і Сава, якога няма ў кадры, бо ён усё здымаў. Маленькая вёска Новасельцы, дзе, падаецца, не засталося ніводнага жывога жыхара. Але тут набылі дом і зрабілі ў ім аграсядзібу гаспадарлівыя жыхары з суседняй, вялікай вёскі Германавічы, на паўночны ўсход ад Глыбокага. Тут ёсць касцёл, былая шляхецкая сядзіба, якія, кажуць, былі злучаныя падземным ходам. А зараз у сядзібе знаходзіцца этнаграфічны музей, імя вядомага мастака і краязнаўцы Язэпа Драздовіча. Вы хутчэй за ўсё не ведалі, але скульптура «Вечны вандроўнік» у Мінску і гэты музей з'явіліся дзякуючы намаганням адной асобы. Ада Райчонак нарадзілася ў 37 годзе, займаецца развіццём культурнага жыцця свайго краю. Ада Эліўна правяла больш за 2 дзясяткі мастацкіх пленэраў, фестываляў, набывала карціны ў беларускіх мастакоў. Каб захоўваць дзесьці творы мастацтва, Ада Эліўна набыла пусты дом насупраць касцёла, адрамантавала яго і адкрыла там прыватную мастацкую галерэю, якую можа наведаць кожны ахвотны. Ну вот мне подобается эта праца, называется «На летище», а мне так и хочется сказать, что белорусская Мадонна. Так, вельмі прыгожы, такі карапуз прыгожы, так і хочется дакрануцца до яго шочак, до яго ножак. Имя Эмилий Плязар. Это имя невядомое в Беларуси. Я провожу экскурсию и пытаюсь, кто такая Эмилия Плязар. Не ведают, наставники не ведают. Я пытаюсь, кто такая Жанна Дарк, все ведают. Ну, вот это Лужки. Лужки – это синагога. Вот. Мы хотели обновить, забить музей, но не удалось. Картина великая Володя Кондрусевича. Брат женится, батька его профессор, мать доцент. Сейчас моя забота увековечить память вот этого мастака Петра Костюкевича. Это наш земляк, поэт, мастак, партизан-разведчик. Тут кожная картина гэта чыйсьці лёс, чыйсьці жыццё. Была, стваралася кожная картина. Я бачила яе стварэнне. І тому яна мне вельмі дорога. Вот, калі іншы раз бывает, нема грошей, например, что мне он такі кажа, продай картину. Я не могу, я не продала ни одной картины. За кароткі час нашага візіту мы даведаліся, як шмат таленавітых людзей жыло і жыве ў гэтых мясцінах. Ну і вось, Ада Эліўна ветліва пагадзілася паўдзельнічаць у нашым кліпе.